ведаеце, я згодная пачаць школу нават з адным вучнем, то у нас ёсць паўнавартасная адукацыя беларускамоўная, усе прадметы. Великий русский Ломоносов ввел слово «физика» в Россию. Да, калі ласка, у нас уже 300 год, як мы карыстаемся. Каб праз школу можна было падтрымліваць альбо для многіх фарміраваць беларускую ідэнтычнасць. Мне хацелася, каб кожная сям'я, каб дзеці вучыліся на беларускай мове і не ведалі, магчыма, рускую. Меня зовут Оксана Акуневич, и я стваральніца беларускай многофункцыянальнай прасторы «Ксяродак». Это в Батуми, Аджара, Грузия. Это зараз без сціпласці могу правду сказаць, што гэта цэнтр прыцягнення, цэнтр культурнага жыцця і беларускага жыцця ў Батуми. Таксама я стваральніца беларускамоўнай беларускай школы ў Батуми, паўнавартаснай адукацыі на беларускай мове для беларускіх дзяцей. Добра, што ёсць знакавыя даты, якія настолькі ганаровыя для беларусаў. Гісторыя поспеху і аб'ядноўваючая беларусаў. Таму агулам сёння атмасфера мне нагадала, мне падаецца, Беларусь 95-го года, Беларусь 94-го года, калі я нават конкретна памятаю, якая гэта была атмасфера, гэта было ў доме літаратараў, калі яшчэ былі жывы пэўныя класікі, і вось памятаю, сядзіш на фрунзе дзіцёнкам у першым, другім шэрагу, Галіна Миколаевна Смоляк спявае, хтосьці выступае, і вось адчуванне таго, што мы ўсё можам, нам даступна ўсё з намі Богу, яно вось тут прысутнічала, і мне падаецца, што гэта важна. Калі мы прыехалі у Грузію, для мяне было важна працягваць тое, чым я займалася. Мне ў Беларусі была чалавечая фізіка, такая ініцыятыва папулярызатарская фізікі, але пераехаўшы ў іншую краіну, сутыкнулася з тым, што няма беларускамоўнага асяроддзя, няма нейкага выхавання дзяцей беларускай культуры. Калі мы з'язджалі, нашы дзеці вучыліся ў каталіцкай школе, у іх было вялікае беларускамоўнае асяроддзе. І я зразумела, што спачатку трэба стварыць месца для беларусаў, а пасля праз адукацыю мы будзем гатаваць беларусаў. Бо нават калі б мы адкінулі ідэалагічны складнік адукацыі, які ёсць у кожнай краіне, калі мы чытаем падручнікі па фізіцы, я як фізік вельмі люблю назіраць, наколькі шмат ідэалогіі падавалася в немагчымых прадметах. Великий русский Ломоносов ввел слово «физика» в Россию. Да, калі ласка, у нас уже 300 год, як мы карыстаемся, прабачце, то на халеру нашим дзецям у беларускамоўным падручніку ведаць пра нейкага там Ломоносова. І вось гэта, прааналізуйце вершы великого русского писателя Пушкина. Калі ласка, у нас што, сваіх няма нейкіх там пісьменнікаў ці паэтаў? І вось гэтыя весь час утыкаючыся з такімі праявамі, для мяне стала важна прыцягнуць тую хвалю, якую пачалі беларусы да мяне ў Грузіі. Бо Грузія унікальна насамрэч тым, што яна дазваляе меншасцям навучацца на мове сваёй роднай. І ўжо як пачаўся навучальны год папярэдні, мне тэлефануе Алексей Балашоў, гэта вось кіраўнік Беларусы Аджары, дыяспора Беларусы Аджары, зарэгістраваная арганізацыя, і кажа: слухай, нам паступіла прапанова стварыць школу. А я разумею, што навучальны год ужо пачаўся, што ўжо дзеці кудысьці іх прыстроілі бацькі. Але з іншага боку, шкада губляць такую магчымасць. І я тады якраз прымала ў сяродку прадмову, я на прадмове абвясціла, што мы адкрываем школу, і я кажу: ведаеце, я згодная пачаць школу нават з адным вучнем, бо разумела, што калі я адмоўлюся, то праз год нічога не будзе. І на шчасце, гэта быў не адзін вучань, да нас прыйшло 7 чалавек. Пасля адзін хлопец ішоў, адзін дадаўся. Я лічу, што іх было 8 з нацяжкай. То сёлета ўжо запісалася 22 чалавекі. Гэта амаль у 3 разы колькасць павялічылася. І я, канешне, заўсёды так сціпла прыніжаю сябе то, што я раблю. Мне выдаецца, што гэта мала, бо мне хацелася, каб было чалавек 60 хаця б. Але больш за 20 гэта таксама
вау, тому што у нас ёсць паўнавартасная адукацыя беларускамоўная, усе прадметы з першага па на сённяшні дзень па 9 клас это таксама набрана, дзе, як кажуць, мы не можам вывучацца на беларускай, таму што а хто будзе выкладаць, а як фізіка, я кажу, я скончыла фізічны факультэт на беларускай мове. То бок мы стварылі праграму у я увесь час кансультуюся з выбітнымі нейкімі педагогамі, беларускімі метадыстамі, з філосафамі, каб стварыць, як гэта называецца, змест праграмы, такі, каб праз школу можна было падтрымліваць альбо для многіх фарміраваць беларускую ідэнтычнасць. То ў Грузіі зараз унікальная сітуацыя для беларусаў у тым, што тыя, хто там жывуць, яны падтрымліваюць сваю беларускую ідэнтычнасць пры жаданні альбо ствараюць. У школе, напрыклад, мы ўвялі прадмет беларускія танцы. Ну, конечно, калі сказаць падлеткам, што вы мусіце хадзіць на прадмет беларускія танцы, у кожнага пачне адвальвацца хвост і галава. Таму у нас просто адзін перапынак танцавальны. Ты пасярод дня нікуды не сыдзеш. І калі танцуюць, у тым ліку і настаўнікі, то ты будзеш танчыць. Ці, напрыклад, яшчэ у нас была суботняя школа з падтрымкай, не першая была школа, то я стварыла прадмет, што давайте мы зробім параўнальную міфалогію. Еўрапейская міфалогія, беларуская і грузінская. І каб разумець, бо міфалогія гэта падмурак усяго. То бок я стараюся вось усе прадметы праводзіць праз такую прызму беларускасці, таму што шчыра зараз крызіс адукацыі ва ўсім свеце. Ніхто не ведае, што адбудзецца з гэтымі дзецьмі праз 5-10 год. Што ім трэба вывучаць, чаму навучаць. І пры гэтым, паколькі мы на базе грузінскай школы, то калі мы прыйшлі дамаўляцца, я кажу, слухайце, для мяне важна, каб дзеці мелі магчымасць, ад нас ніхто не патрабуе інтэграцыі. У Батуме асобна экспаты, асобна грузіна. І магчыма, гэта не вельмі добра з пункту гледжання грузінскай дзяржавы, але гэта такі грамадства, якое дае табе магчымасць выбраць узровень інтэграцыі у адрозненне ад любой іншай краіны. І я, калі прыйшла, кажу, слухайце, я з вялікай павагай стаўлюся і з вялікай падзякай, што вы нас прынялі. Давайте мы ўвядзем абавязкова, дзеці будуць вывучаць мову грузінскую і гісторыю грузінскую, а ў іх ёсць такі прадмет інтэграваны. Суадносна ў нашай школе ёсць 2 дні грузінскіх, а яшчэ ў малодшых класах у Грузіі ёсць абавязковы прадмет шахматы і грузінскія танцы. То у нас не малодшы клас, у нас усе. Але вось у куррикулум навучальны план я паставіла шахматы, грузінскія танцы як частка навучальнай праграмы. З аднаго боку, вось дзеці вучацца, як бы ў школу ходзяць, з іншага боку, у іх будзе магчымасць паглядзець на іншую культуру знутры, развівацца. Але з іншага боку, мы месцімся на базе афіцыйнай школы, якая зарэгістраваная. Бо зараз много ініцыятываў, калі людзі навучаюцца такім чынам, як ім зручна, а атэстацыі здаюць онлайн праз расійскія школы. Бо у тым ліку праз адукацыю, вось нават такім чынам Расія дае, прывязвае людзей да сябе. То вось ёсць магчымасць аддаць дзяцей кудысьці вучыцца на беларускай мове і пры гэтым атрымліваць нармальнае пасведчанне аб адукацыі. То бок у любы момант, калі сям'я з'язджае, яна атрымлівае, у Беларусі гэта называлася асабістая картка вучня, дзе напісана, які клас скончыў, якія прадметы вывучалі. А калі скончыў 12 класаў, то грузінская адукацыя цалкам упісана ў еўрапейскую сістэму. І ти можеш поступати в будь-який університет на тих правилах, які є у кожній країні. Ось, каб нас знайти, можна загуглити белорусско-грузинська школа або Аксяродок. Аксяродок в Інстаграмі є, Аксяродок у Телеграмі, Аксяродок набрати просто Аксяродок особистий контакт. Супер, да. В описанні під відео будуть спосилки. Наприклад, до мене вчора якраз зв'язалася сім'я, я не з Росії, але я хочу навчатися у білоруській школі, на білоруській мові. Вау, чому б ні? Будем прасоўваць беларускасць паміж рускімі. Для таго, каб паступіць да нас у школу, з дакументаў трэба
калі мы берем ідэальны варыянт, што сям'я спакойна з'ехала, напрыклад, з Беларусі і змаглі са школы забраць дакументы, хаця я ведаю, што пра гэтай перашкоды, то вось поўны камплект дакументаў — гэта асабістая картка вучня, пашпарт аднаго з бацькоў і пашпарт дзіцяці ці пасведчанне аб нараджэнні. Але натуральным чынам перакладзеная на грузінскую мову, завераная, все кантакты мы даем, то бок можна гэтым займацца, знаходзячыся нават яшчэ ў Беларусі. Мы даем кантакты перакладчыцы. Нават калі сям'я збегала вельмі хутка і вось гэтых дакументаў за школу няма, то мы робім атэстацыю і мы даем пацверджанне, куды дзіцё пераехала, на падставе гэтага дакумента тады школа выдае. То бок вось гэтая даведка, якая трэба для школы, куды яно выбыла. Былі дзеці, которые ў 2020 годзе і падчас ковіду 19-20 не пайшлі ў школу, пасля толькі пайшлі за першы клас, ніякіх дакументаў не атрымлівалі, пасля вось вучыліся ў нейкіх ініцыятывах ці вучыліся дома. Тады грузінская школа робіць атэстацыю, і вось быў такі выпадак у нас, 2 такіх вучня, калі мы прымаем без нейкіх дакументаў з папярэдніх школ. На падставе мы робім атэстацыю, на які клас ён ведае, і паступае ў гэты клас. Але пашпарт і пасведчанне трэба, але без гэтых дакументаў у Грузію не трапіць. То бок я з Расіі збольшага перакрыты праз ваенны стан. Ведаеце, я кожны дзень ад таго моманту, як з'явілася цяжарная, я мару, каб кожны наш дзіцёнак навучаўся на роднай мове. І якую б краіну сем'і не выбіралі для сябе, які план жыцця не выбіралі, мне хацелася, каб кожная сям'я, каб дзеці вучыліся на беларускай мове і не ведалі, магчыма, рускую. Каб мы былі годнымі, свабоднымі і вартымі таго, каб ганарыцца і на нас раўняцца. Дзякуй.